Усяго адзін тыдзень спатрэбіўся, каб поўнасцю адрамантаваць клас біялогіі ў сярэдняй школе номер 4 горада Шклова. З новай чвэрці вучні займаюцца ў абноўленым кабінеце з сучасным абсталяваннем. І гэта пакуль адзіны такі кабінет у раёне. Па праграме развіцця агульнай сярэдняй адукацыі ў школу быў набыты новы сучасны кабінет біялогіі. Па сутнасці, для настаўніка Наталі Владзіміровны Маскаленка і яе вучняў нічога не змянілася. Яны также старанна займаюцца, рыхтуюцца да алімпіяд і ЦТ, але толькі цяпер у больш камфортных умовах з дадатковымі магчымасцямі. То, что появился новый класс, мы, безусловно, благодарны главе района Александру Ивановичу Титку. Кабинет, он дает возможность совершенствовать работу с учениками. И с учениками высокомотивированными, и, может, с теми детками, которые не определились, что им нужно, и, может быть, с теми детками, которые определились, что им это не нужно. Но, тем не менее, он дает возможности обучать всех. И всем будет интересно, и каждый найдет для себя те материалы, то оборудование, которое пригодится им для раскрытия своих возможностей и реализации своих интересов. Наталія Владзіміровна даўно вядома ў раёне як адзін з лепшых настаўнікаў біялогіі. Менавіта яна штогод рыхтуе алімпіяднікаў рэспубліканскага абласнога ўзроўняў. І менавіта ёй многія вучні кажуць дзякуй за выдатную падрыхтоўку да ЦТ. Яе багацце гэта, вядома, вучні і той матэрыял, які яна штогод папаўняе. І гэта не толькі унікальныя кнігі, а таксама, напрыклад, злоўленыя багамол і шэршань. Каб дзеці не проста па малюнках вывучалі матэрыял, а змаглі ўбачыць ужывую многае. А вось з новага дзецям вельмі спатрэбіцца для працы на уроках і на дадатковых занятках інтэрактыўны экран і сучасныя мікраскопы. Появились микроскопы. Очень хорошие микроскопы, которые, значит, электрические, то есть, как бы деткам не надо настраивать на свет стекла, да, поэтому есть возможность готовить детей в полном объеме, например, к олимпиадам. Вучні розных класаў ужо ацанілі новы кабінет і з цікавасцю пры любой магчымасці разглядваюць тое, што стаіць на паліцах. Мы увидели, получается, новую, красивую обстановку, приятную. Мы увидели больше наглядного материала. И, мне кажется, будет удобнее работать и учителю с нами, и нам тоже будет удобнее заниматься, получать новые знания. Ганна ўжо вызначылася, кім хоча стаць. Яе мара паступіць у медыцынскі універсітэт. Таму цяпер шмат часу праводзіць у класе біялогіі. Займаецца спасціжэннем гэтага няпростага, але такога цікавага вучэбнага прадмета. Варта адзначыць, што такі кабінет біялогіі пакуль адзіны ў раёне. Аднак спадзяемся, што не апошні.